Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш чарговы эфірны дзень стрымы са студыі Еўрарадыё у Варшаве. Ну што ж, наш першы госць, пачэсны госць, давно не бачыліся, цэлы тыдзень, я так разумею. Такім чынам, у нас сацыёлог, старшы эксперт Цэнтра новых ідэй, праграмны дырэктар адукацыйнай ініцыятывы Беларускай акадэміі, экс-дырэктар Інстытута сацыялогіі Акадэміі навук Беларусі Геннадзь Коршунаў. Добрый день, спадар Геннадзь. Вітаю, спадар Зміцер, вітаю, шановне господарство. Спадар Геннадзь, вот у вас не складывается у мяне, прынамсі, такое ўражанне, што нешта апошнім часам вось быў нейкі такі перыяд, калі нас не балавалі сацыялагічнымі рознымі даследаваннямі, апытаннямі, не было нейкай магчымасці уявіць, што ж там у глыбінях народа, грамадства адбываецца, а з апошнім часам вось адно за адным нейкія апытанні і расійская і нямецкія сацыялагічныя інстытуты праводзяць. Зараз вось мясцовыя беларускія актыўна далучыліся. Гэта пра што сведчыць? Пачалі адзін перад адным на пераганкі нешта рабіць ці некія іншыя меркаванні іх прымушаюць гэтым займацца? Ну, я думаю, что тут, по-першае, нешта супала. Так, тому что калі казаць вось про замежныя даследаванні, яны выпадалі, як вы памятаеце, там на лета, так, там вось і той же самы расійскі УЦИОМ і нямецкі ЗОЭС і Chatham House, яны прэзентавалі свае даследаванні за ліпень, падаецца, ліпень-жнівень, так? Просто там быў патрэбны час на тое, каб дадзенае сабраць, апрацаваць, зрабіць прэзентацыі, там нешта паперакладаць. Я думаю, вось з гэтай прычыны яны так і супалі з аднаго боку. З другога боку, тое, што мы назіраем зараз такую пэўную актывізацыю дзяржаўных сацыёлагаў, ну, гэта, пэўна, трэба разглядаць як такую падрыхтоўку да магчымай палітызацыі грамадства падчас рэферэндуму. Тут яшчэ, канешне, незразумела, ці будзе ён увогуле, але я думаю, што ўлады так зразумелі, што іх такія эпічныя правалы 2020 году, яны ўсё ж такі патрабуюць некай такой ідэалагічнай падрыхтоўкі. Так, тому что тады і пад ковід не працавалі, і падчас электаральнай кампаніі таксама ніякай такой нармалёвай работы з грамадствам не было. Ну і пасля не было ж нічога такого уцямнага. Так, і вось зараз намагаюцца нешта такое зрабіць. Я не ўпэўнены, што гэта спробы натуральным чынам атрымаць такую зваротную сувязь з грамадствам, так, зразумець, а што сапраўды грамадства лічыць, ці мяркуе па таму ці іншаму пытанню, але, ну, вось нейкую такую імітацыю дзейнасці гэта імітацыя распачалася, так. Ну, а што датычна вашых сумневаў, будзе ці не будзе гэты рэферэндум, то вось сёння праўладны тэлеграм-канал Пул Першага спрабуе нам давесці, што нашыя і вашыя сумневы марныя. Вось так і пішуць. Адказ на пытанне, якім задавалася ўсю дарогу беглая апазіцыя, мол, рэферэндума не будзе, размовы пра перамены, гэта шырма і пустыя абяцанні, ужо атрыманы. Плебісцыту быць у лютым. Ну так вось, плебісцыту быць у лютым, так бы, радуе нас і спрабуе выклікаць у нас захапленне праўладны тэлеграм-канал, а атрымліваецца, сацыёлагі бягуць таксама следам за гэтым і рыхтуюць грамадства да гэтага, як яны сказалі, плебісцыту. Магчыма, цалкам магчыма, тым больш, што вось тое, што зараз робіцца, ну, прынамсі тое, як гэта бачыцца вось звонку, так, гэта хутчэй больш падобна на падрыхтоўку грамадства, ідэалагічную такую, калі заўгодна,
чым на такую нармалёвую даследчыцкую працу. Ну, я про гэта казаў, так, тому што калі глядзець, ну і нават на тыя ж словы сучаснага дырэктара інстытуту гаспадара Масліўца, ён кажа, што вось такая магутная выбарка у 10 тысяч чалавек, яна і, паміж іншым, ставіць сабе мэтай данесці да як мага большай колькасці людзей ось ідэю рэферэндума, там за што там будзе дасюль, так і невядома ж, так, ніякія там будуць пытанні, ні ўвогуле якім чынам нам прапануюць змяніць канстытуцыю, ну, пакуль жа ж невядома. Таму вось я гэта і разглядаю выключна як такую ідэалагічную пачатак ідэалагічнай працы. Ну вось, дарэчы, пра пачатак ідэалагічнай працы, перш чым мы тут паспрабуем ужо атрыманыя асобнымі сацыёлагамі і агучаныя той самай Ірынай Лашук лічбы, вот лічбы гэтыя мы у наступным пытанні абмяркуем, а пакуль іншае. Скажыце, але ўсё ж такі, як вы лічыце, вот мы шмат казалі пра тое, што падрыхтоўка, ідэалагічная падрыхтоўка беларускага грамадства, а ці ёсць у беларускім грамадстве на сёння давер да тых вынікаў, да тых апытанняў, якія праводзяць відавочна праўладныя сацыёлагі? Добрае пытанне, і такога адказу на 100% у мяне няма. Адзінае, што можна казаць, вось гледзячы на дадзеныя вось Chatham House, так, што давер да любых дзяржаўных інстытуцыяў зараз, ну, ён, мягка кажучы, вельмі невысокі. Так, таму што, ну, вось давайте глянем з такога пункту гледзяча. Ну, вось будзе нейкае даследаванне. Будуць нейкія лічбы. Гэтыя лічбы будуць да людзей даводзіць дзяржаўныя СМІ. Калі мы глядзім на ўзровень даверу дзяржаўных СМІ, то ён мне там падаецца на ўзроўні колькі. Я магу памыляцца, але дзесьці на ўзроўні там 15%. То бок, тут трэба разумець, што адзінае гэта можа быць пытанне даверу да таго, хто рабіў даследаванні, якія лічбы ён атрымаў, але ж трэба разумець, што і давер да каналу, праз які гэтыя лічбы будуць даводзіцца да грамадства, ну, ўсё гэта вельмі невысокае. Ну да, вот атрымліваецца дзіўная такая рэч, колькі там тых, хто падтрымлівае беларускі рэжым ці там Лукашэнку, ён ж здаецца нават большы, чым 15%. Такая атрымліваецца, што нават сярод тых, хто нібыта падтрымлівае Лукашэнку і беларускі рэжым, не асабліва давяраюць дзяржаўнай прэсе. Ну, вось глядзіце, гэта вельмі такое вельмі слушная заўвага і вельмі цікавае пытанне, так? Таму што, ну, яшчэ там, падаецца мне, з нулёвых гадоў ёсць такая ідэя ці нават міф, ці ідэалагія, цяжка вызначыць, што гэта такое, але ёсць такое меркаванне, што грамадства так умоўна падзяляецца на 3 групы, так? Тыя, хто за ўладу, тыя, хто супраць улады і сярэдзіна. Ну і некаторыя людзі кажуць, што ну амаль яны роўныя гэтыя групы. Але калі пакапацца, паглядзець так больш дэталёва, вызначаюцца вельмі цікавыя рэчы. Безумоўна, грамадства можна падзяляць, яго трэба падзяляць у аналітычных такіх мэтах, каб разумець, што ёсць і як. Але тут вельмі дзіўна. Я вось не памятаю, можа на адной з папярэдніх сустрэч мы пра гэта размаўлялі. Групы па розных крытэрыях выдзяляюцца розныя па сваіх маштабах. Таму што калі казаць пра падтрымку улады, так, ну, такую жорсткую падтрымку, я б казаў, што яна натуральным чынам абмяжоўваецца вось дзесьці на ўзроўні тых самых 10-15%. Гэта такія упартыя, зацятыя лаялісты, магчыма, хутчэй больш такія персаналізаваныя.
Так, для іх ёсць Лукашенко, і акрамя яго нікога няма, і быць яму немагчыма ўвогуле. Другая частка, якая далучаецца вось да гэтых такіх зацятых лаялістаў, гэта тыя, хто хутчэй за ўсё уладу падтрымліваюць, таму што яны баяцца зменаў, таму што яны баяцца нейкіх зрухаў. Іх пугаюць тыя ж самыя пратэсты. То бок, калі мы кажам пра прыхільнікаў улады, і там нехта кажа, што іх амаль траціна, я б казаў, што іх хутчэй чвэрць, то гэтая чвэрць, яна таксама вельмі неаднародная, негамагенная. Яе нічога не злучае, акрамя вось персоны Александра Лукашенко. І тое, зацятых такіх, калі заўгодна, ідэалагічных, хаця ідэалогія як такой там дасюль і не выбудавана, гэта 1,5%. Калі мы кажам пра другі полюс, так вось сфармулюю, тут таксама ён можа быць розны з пункту гледзяча таго, па якому крытэрыю мы яго вылучаем. Таму што калі мы кажам пра староннікаў пратэсту, прыхільнікаў пратэсту, так, жорсткіх іх, ядро такое, да? Вось тое, што вылучаюць, напрыклад, Chatham House, там кажуць, што ядро, як там, не памятаю, як яно называецца, ну, хай будзе ядро пратэсту, так, гэта адсоткаў 38, ну, больш за траціну. Але трэба разумець, што вось гэтае ядро, яно больш такое маналітнае, вось як тыя самыя, прыкладам, 15% прыхільнікаў Лукашенко. То бок ядры адрозніваюцца разы ў 2, так, нават болей. Але тут трэба разумець, што прыхільнікаў пратэсту значна болей, так, таму што, ну, як мне падаецца, калі я гляджу на лічбы розных даследаванняў, то не ўсе супраціўнікі улады з'яўляюцца прыхільнікамі ось пратэставых такіх дзеянняў, так? То бок ядро пратэсту, гэта натуральнае ядро, вакол яго яшчэ адсоткаў 20-10 тых, хто падтрымлівае пратэст, але больш так асцярожна. Яны падтрымліваюць патрабаванні пратэсту, а самі вось, ну, крыху баяцца удзельнічаць мусіць там з розных прычынаў. І атрымоўваецца, што можна казаць, што палюсы, ну, такія магутныя, яскравыя, калі заўгодна, гэта 15 за уладу і, скажем, 35, мо 40 за пратэст. Але бліжэйшае іх атачэнне за ўладу, калі лічыць з бліжэйшым атачэннем, то за ўладу будзе адсоткаў 30, а супраць улады адсоткаў пад 60, я б казаў. І вось тых, хто свядома адыходзіць ад выбара такога, іх будзе ўсяго так 10 колькі, там адсоткаў 10. І тое, вось пра такія лічбы трэба казаць даволі асцярожна, таму што, ну, гэта вядомы феномен, што у таталітарных, аўтарытарных грамадствах людзі часцяком уключаюць самацэнзуру, так, і баяцца выказваць свае меркаванні. Хаця вядома, што у онлайн-апытаннях вось гэты фактар страху, ён будзе працаваць не так моцна, як, напрыклад, у тэлефонніках. Да? Таму што па тэлефону, ну, гэта эксперыментальна там глядзелі і так далей. Па тэлефону чалавек хвалюецца значна больш, таму што яму патэлефанавалі, гэта яго нумар. І першае пытанне: адкуль вы ўзялі мой нумар? Так? І там проста чалавеку страшна. І там вось гэтая самацэнзура будзе працаваць, ну, значна мацней. У онлайн-апытаннях чалавек сам прымае рашэнне, так, і сам выбірае час, выбірае ўвогуле адказваць ці не адказваць, і так далей. Але ўсё роўна гэты перакос
які матываваны самацэнзурай, ён будзе. Таму я б казаў, што падтрымка па дадзеным любых даследаванняў, якія зараз праводзяцца ў Беларусі, падтрымка улады будзе у рэале будзе значна ніжэй, чым даюць дадзеныя. Значна, незначна, тут цяжка пра лічбы казаць, а падтрымка пратэсту будзе вышэй, чым гэта мы бачым па лічбах. Просто таму, што людзі ўсё роўна будуць баяцца, калі 10 больш, 10 менш, але будуць баяцца выказваць свае натуральнае меркаванне. Вось так вось адказаў. Атрымліваецца, вось калі мы зараз пераходзім да лічбаў, але таксама такое троху удакладненне. Сацыёлог Ірына Лашук з БДЭУ агучыла дадзеныя тэлефоннага апытання пра стаўленне беларусаў да рэферэндума. І тут першае, тэлефоннае апытанне. Атрымліваецца, сацыёлагі ж павінны ведаць тое, пра што вы зараз сказалі, што пры сучасным узроўні трывожнасці менавіта тэлефонныя апытанні, страх тэлефонных апытанняў дасць найбольшы перакос у праўладны бок. Так вот, атрымліваецца, яны адмыслова, ведаючы гэта, разумеючы гэта, зрабілі менавіта тэлефоннае апытанне, каб атрымаць гэты перакос. Не выключана, цалкам не выключана, з аднаго боку. З другога боку, ўсё роўна ковід, якога няма, ён ўсё роўна ёсць. Так, і, скажем, любы кіраўнік сацыялагічнай даследчыцкай арганізацыі, ён мусіць думаць і пра сваіх людзей, якіх ён адпраўляе у поле збіраць дадзеныя. Ён за іх адказвае. Так, і адпраўляць у ковідных такіх варунках людзей на вуліцы, гэта не вельмі добрая ідэя. Але такое бывае. Плюс да таго трэба дадаць, што тэлефонныя апытанні яны таннейшыя, чым класічнае анкетаванне ці інтэрв'ю face-to-face, у рэале. Так? Таму, я думаю, тут хутчэй комплекс фактараў, але тое, што вось такі перакос будзе, гэта зразумела гуляе на іх карысць. І вось мы зараз падыходзім да лічбаў, якія агучыла Ірына Лашук у эфіры беларускага тэлебачання з нагоды апытання праведзенага пра стаўленне беларусаў да рэферэндума. 43,8% апытаных падтрымліваюць рэферэндум, 18,3% хутчэй падтрымліваюць. Пра неабходнасць зменаў у Канстытуцыю заявілі 63,1%. 32 сказалі так, 30,4 сказалі хутчэй так. Уявім сабе, што вы кіраўнік сацыялагічнай службы. Па-ранейшаму яшчэ кіраўнік інстытута сацыялогіі. І вашы супрацоўнікі, нейкі аддзел, якому было даручана правесці такое пытанне, вы там не ўнікалі, не ведаеце, як яны фармулявалі свае пытанні, і вам прыносяць такія лічбы. Але вы чалавек не адарваны ад рэчаіснасці, без ружовых акуляраў, і вось вы глядзіце на гэтыя лічбы, і якая ваша рэакцыя? Калі я быў бы кіраўніком, то ніякая анкета без таго, каб я на яе паглядзеў хаця б па дыяганалі збольшага, яна па поле не выйшла. Але бываюць такія выпадкі, калі, як зараз, ёсць нейкія лічбы, якія нехта правёў. І цікава проста з прафесійнага пункту гледжання глянуць, і з грамадзянскага. І што мы бачым па гэтым лічбах? Насамрэч, калі ось зараз мы не ведаем, якія прапановы натуральным чынам будуць абмяркоўвацца, вось гэтыя лічбы – это абсалютная пустата. Чаму? Глядзіце. Возьмем пытанне пра неабходнасць зменаў у Канстытуцыю. Я абсалютна так шчыра лічу, што змены патрэбныя. Таму што тое, што мы маем зараз, вось такой суперпрэзідэнцкай рэспублікай, гэта не самы добры варыянт. То бок змены ёсць. Можна пра неабходнасць зменаў паглядзець і з гэтага пункту гледжання. Далей, пра гатоўнасць
уключиться у референдум. Ну, скажем так, тут таксама можна глядзець вось таким чынам. Дэмакратычныя сілы кажуць, што ігнараваць рэферэндум нельга. Так? Гэта магчымасць грамадству злучыцца, гэта магчымасць новай такой палітызацыі, якая ва ўмовах рэпрэсій, дзякуючы рэферэндуму, атрымоўвае абсалютна легітымныя падставы. Гэта магчымасць выказаць сваю нязгоду. Грамадства можа за вельмі доўгі перыяд, а зараз год за 10 фактычна, грамадства атрымоўвае магчымасць сказаць тое, што яно думае. Ну, тым ці іншым чынам. Так? І 62% апытаных кажуць, я хочу сказаць, выказаць сваё меркаванне. Ну, то бок на гэтай ж лічбы можна і так глянуць. Але, яшчэ раз, да той пары, пакуль мы не будзем ведаць, якія змены улады прапануюць нам ацаніць, ну, гэтыя лічбы не аб чым. Слухайте, ну сацыёлагі ж таксама, я так разумею, павінны гэта разумець, вот тое, што вы сказалі, навошта ўвогуле праводзіць гэтае апытанне. Это вот што, просто далі загад, далі заказ, трэба выканаць, бо замоўца грошы заплаціў. Ну, шчыра кажучы, я думаю, што тут магло быць і ўвогуле без грошаў. Просто прыйшоў наказ. Зрабіце. Так? Сацыёлог тут бы запытаў, я думаю, што запыталі, дык а што зрабіць, што спытаць у людзей? Он кажа, спытайце што-небудзь вось пра рэферэндум. Так а што будзе на тым рэферэндуме? Ну, будзе нешта пра Канстытуцыю. Ну, ўжо добра. А што будзе? Ну, мы яшчэ не ведаем. Ну, дык а што пытацца, кажа сацыёлагі? Ну, это добра бачна у тое. Можа, фактычна накінутыя абсалютна абстрактныя такія варыянты, пашырыць грамадзянскія правы, там захаваць тое, нешта змяніць вось такое. Такія размытыя фармулёўкі, што там можа быць што заўгодна. То бок, калі адказваць ужо менавіта на пытанне, я лічу, што быў проста загад прамацаць грамадскае меркаванне наконт рэферэндуму і ўсё. Таму што такога зместу ніякага няма ні ў інфармацыйнай прасторы, ніякага абмеркавання на іх конт няма. І таму і пытацца пра нешта канкрэтнае амаль немагчыма. Таму і пытанні такія абстрактныя, неканкрэтныя і а за гэты конт, за тое, што пытанні самі па сабе абстрактныя, і адказы на іх ні аб чым. Можна іх раскручваць у любы бок. Фактычна, вось калі так казаць, да, крыху спекулятыўна, за тое, каб удзельнічаць у рэферэндуме, выказалася 62% апытаных. Ну, будзем лічыць, што, скажам, траціна супраць. Можна, яно не вельмі карэктна, але вось, ну, калі ўжо так маніпулятыўна казаць, можна казаць, што за байкот рэферэндуму зараз толькі траціна, так? Ну, там невядома, колькі у лічбах не паказана, колькі не маюць пакуль меркавання на гэты конт. І амаль 2/3 гэта тыя, хто супраць байкоту рэферэндуму. Дарэчы, спадар Геннадзь, вот вам не падаецца, што можа быць так добра спрацуюць у гэтай сітуацыі вось гэтае дадзенае сацыялагічнае апытанне ў тым сэнсе, што агучыла апазіцыя, ну ці апанента рэжыма, аб'яднаныя штабы сваю тактыку датычна рэферэндума, і яны заклікаюць ісці. Ну там ужо далей тэхнічныя моманты, псаваць, не псаваць бюлетэні нейкім чынам, вось ўсё ж такі выказваць сваё стаўленне да яго, але ісці. А потым нам БТ скажа, дык паглядзіце, вон колькі людзей прыйшло, а вось вам вынікі сацыялагічнага апытання напярэдадні гэтага рэферэндума. 62% сказалі, што мы падтрымліваем. Вот яны і прыйшлі, гэтыя 62%. Ну, інтэрпрэтаваць дадзенае можна па-рознаму.
Так, і фактычна улады могуць пайти вось тым шляхам, што вы так рысы накідалі, так, крупнымі мазкамі. Але ж, як мы бачым, ну, прынамсі, за мінулы час, больш праактыўнай сілай такой, так, былі ўсё ж такі дэмакратычныя сілы. І грамадства значна хутчэй рэагавала і ў плане асэнсавання падзей, і ў плане іх інтэрпрэтацыі, і ў плане такого камунікатыўнага ўздзеяння. Улады, хутчэй за ўсё, ну, так было раней, я пакуль не бачу падставаў, каб мяняць сваё меркаванне на гэты конт, улады працуюць рэактыўна, яны адказваюць. Нават вось гэтае апытанне, яно рэактыўнае такое. Яно не тое, каб на спазненне, яны вось яго выклалі, зразумела, што зроблена, ну, не бездакорна, так, і таму ёсць пытанні, і там у сеціве людзі ўжо раскладваюць па костачках і гэтае пытанне, і тое вялікае, якое яшчэ толькі будзе. Вось. Перайграць тут грамадства, я не думаю, што ў іх атрымаецца. Хутчэй за ўсё грамадства выкруціць амаль любую сітуацыю, амаль любыя лічбы на сваю карысць. Таму што я ж вось кажу, ці там вось далей, 38% апытаных сказалі, што абавязкова пойдуць галасаваць на рэферэндум, 21,6% хутчэй пойдуць, адназначна праігнараваць галасаванне плануюць 19%. Вось можна, калі б я быў, скажам, палітыкам, я б гэтыя лічбы чытаў хутчэй так, што больш за паловы пойдуць выказаць сваё меркаванне. І гэтую інтэнцыю, гэтае жаданне трэба дэмакратычным сілам якраз такі і улічваць, і з гэтым працаваць. Ось. А тое, што можна выкручваць іншым чынам, ну, слухайце, дзяржаве не прывыкаць. Яны зараз нават лічбы па галасаванню выкручваюць так, як хочуць, не гледзячы на тое, якія яны былі ў рэальнасці. Але, ну вот, можа быць, з пункту гледжання сацыялогіі ўсё ж такі пойдуць людзі, вось вы кажаце, гэтымі лічбамі, якія будуць атрыманыя. Безумоўна, рэжым ужо, можа быць, нават вызначыў, колькі адсоткаў, колькі людзей прагаласуюць у падтрымку прапанаваных зменаў у рэферэндуме, гэтак далей. Але, там, скажем, апаненты ўлады будуць лічбамі гэтымі карыстацца так, як вы сказалі. Але ў гэтым супрацьстаянні як давесці беларускаму грамадству, як яны могуць скарыстаць на сваю карысць грамадства, пераменаў, гэтак далей, вось гэтае змаганне лічбамі. Адны кажуць, вось нас падтрымалі 62 умоўных адсоткі, гэтыя кажуць, неправда, гэтыя вот лічбы, гэта тыя, хто прыйшоў выказацца супраць. Ну а далей што? Далей, як мне падаецца, трэба падмацаванне лічбаў. Так, трэба не проста абапірацца на дадзеныя, якія прыходзяць з такого трэцяга боку. Трэба нешта тое, каб людзі убачылі, ці адчулі, ці нейкім чынам, ну, усё роўна падтрымалі вось гэтае адчуванне таго, што большасць супраць улады, большасць супраць маніпуляцыі з тым самым рэферэндумам. Як гэта зрабіць? Гэта пытанне. Пакуль можна абапірацца на дадзеныя сацыялагічных даследаванняў. Тым больш, што я кажу, ось дадзеныя па ліпеню, гэта шыкоўны такі фактычны эксперымент атрымаўся, калі 3 незалежныя даследчыцкія канторы атрымалі дадзеныя, якія вельмі добра стасуюцца адны з адным. Вось што можна, чым можна карыстацца. Так, тое ж самае, пэўна, будзе нешта падобнае да голасу, так, таму што, ну, як памятаеце, голас лічыў бюлетэні падчас выбараў прэзідэнцкіх, так, і была свая фактура, былі свае дадзеныя, на якія можна абапірацца. З улікам таго, што голас, падаецца мне, вось уваходзіць у тую суполку, якія прапанавалі
сваю стратэгію працы на рэферэндуме, нешта такое будзе і зараз. Вось. Таму даследаванняў розных мусіць быць шмат. І яны з розных бакоў будуць казаць аб адным і тым жа. А калі нейкія цифры, лічбы ёсць толькі з аднаго боку і толькі адны, ну так з імі можна рабіць што заўгодна. Ну і на заканчэнне закранем яшчэ одно сацыялагічнае пытанне, якое, ну, як думаю, зараз у працэсе, там ці рыхтуецца, ці можа ўжо праводзіцца, але 24 пытання з гэтага новага сацыялагічнага апытання чарговага вось такога праўладнага злітыя былі ў сеціва. Ваша першая рэакцыя як прафесіянала, калі вы паглядзелі на гэтыя пытанні, якія задаюць ці плануюць задаваць беларусам? Ну, я ўвогуле не зразумеў, што гэта. Так, таму што гэта было такое адчуванне, што гэта чарнавік. Гэта вельмі непрафесійна зробленае нешта такое было, што выглядала хутчэй як, ну, як такія нататкі. Ведаеце, вось адразу так хутчэй накідаць ідэі, якія ў галаву прыйшлі, а пасля ўжо іх дапрацоўваць да такога нармалёвага стану. Таму што тое, што выйшла ў сеціва, там, ну, цэлы шэраг такіх памылак і лагічных, і метадычных, і, ну, гэта мог бы зрабіць вось студэнт там другога, трэцяга курсу, нават не выпускнік сацыялагічнага аддзялення там універсітэту. Крайне непрофесійны прадукт. Вось, калі яны сапраўды яго выпусцілі ўжо у поле, так званае, так, то бок пачалі па яму працаваць і збіраць інфармацыю, ну, гэта вельмі дзіўна і вельмі непрыгожа. То бок па такой анкеце працаваць нельга. Ну і на заканчэнне ўсё ж такі гэтыя праўладныя сацыялагічныя апытанні такія, яны ствараюць уражанне, што ўсё добра, большасць падтрымлівае рэжым, падтрымлівае Лукашэнку і гэтак далей. І тут мы ізноў вяртаемся да тэмы такога, можа быць, пухіра, у якім інфармацыйнага нібыта жыве Лукашенко, што вот маўляў, яму прыносяць такія лічбы, і ён верыць сапраўды гэтаму. Хаця мой калега Віталь Цыганкоў днямі выказаўся, што, маўляў, добра ён усё ведае, але чалавек такі, які будзе ўсё адно казаць сваё, хлусіць сваё, перакананы ў сваім, нягледзячы на тое, што рэальныя ўсе лічбы ён ведае. Так вось, вы схіляецеся да якога меркавання? І гэты пухір тады для каго ён ствараецца? Усё ж такі для аднаго атрымальніка, як кажуць, што і БТ працуе толькі для аднаго гледача, ці ўсё ж такі гэта спроба затуманіць мазгі грамадству? Я читал то интервью, был такі імпэт нешта напісаць як каментар, але не дайшлі рукі. Глядзіце, безумоўна, нейкія дадзеныя, якія прэтэндуюць на аб'ектыўнасць, яны рыхтуюцца, так, рыхтуюцца, я думаю, кампетэнтнымі органамі з 3 літар рознымі. Што да яго даходзіць, то бок што у выніку кладзецца на першы стол, так званы, ніхто не ведае. Але вось што я магу так казаць з такой упэўненасцю адсоткаў на 95, сацыялагічных дадзеных аб'ектыўных на 95% я упэўнены просто зараз няма. По одной простой причине. Ніхто, па-першае, была вынішчана збольшага інфраструктура сацыялагічная, так? А тыя, хто рабіў, просто пытанні, якія маглі паказаць найбольш балючыя моманты, гэтыя пытанні просто не ставіліся. Так? А калі ставіліся, ну, у мяне ёсць такое меркаванне, што на адным з этапаў, які праходзяць вось такія такога рода паперы, яны вычышчаліся. І я б казаў так, ёсць
на самом версе разуменне того, что ўсё даволі дрэнна, але маштабы того, что дрэнна, прынамсі па грамадству, я не могу казаць про эканоміку, про прамысловасць и так далее, але сацыялагічных дадзеных, я думаю, там няма. Зразумела. Дзякуй вялікі спадар Геннадзь. Ну што ж, усім нашим слухачам, гледачам я хочу зрабіць невялічкі анонс. О 14 гадзіне по Мінску, 13 по Вільні ці Киеву, 12 по Варшаве, Берліну. У эфіры Еўрарада чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Госць нашай праграмы гэтым разам лаўрэат Нобелеўскай прэміі Святлана Алексіевіч. Шукаем нацыянальную ідэю разам з ёй. Дзякуй вялікі спадар Геннадзь за сённяшнюю размову. Я нагадаю, з намі у эфіры быў Геннадзь Коршунаў. Зміцер Лукашук працаваў для вас са студыі. Слухайце і глядзіце нас.